Пра тое, як адчувалі сябе жаўнеры савецкіх вайсковых гарнізонаў у пасляваеннай акупаванай Беларусі, сведчаць вытрымкі з іх лістов дадому, датаваных ліпенем 1945 году. Живем весело, но банды еще водятся. Часто бывают случаи убийств. Как пошел на Запад, так и не вернулся. У нас ходить сейчас очень опасно. Появилась очень большая банда. За день убивают 4-5 офицеров, но курсантов не трогают. Даже бывают такие дни, что откуда неизвестно бьют из орудий, повреждают железную дорогу. Несмотря на то, что кончилась война, молодежь гибнет сильно, так как Белоруссия была под оккупацией немцев. Там было много полицейских, а сейчас образовались целые банды. Нас ходило 170 человек, а вернулось 90, остальные погибли. Жизнь моя сейчас опасная. Адным з аб'ектаў дыверсійнай дзейнасці чорнага ката была чыгунка. Дыверсіі здзяйсняліся супраць вайсковых цягнікоў, асабліва актыўна партызаны палявалі на цягнікі з карнымі войскамі. Звычайна дыверсійная група складалася з 3-5 партызанаў. Найчасцей дыверсіі адбываліся на чыгунцы Менск, Берасце, Варшава. У чэрвені 1950 году былі высаджаныя ў паветра 5 савецкіх вайсковых цягнікоў на чыгунцы Берасце, Беласток. А ў сярэдзіне чэрвеня 50-га на той жа чыгунцы былі пашкоджаны некалькі мастоў. Аднаўленчыя працы занялі каля тыдня. У канцы красавіка 1947 года атрад СШ здзейсніў напад на вайсковую калёну на украінска-беларускай адміністрацыйнай мяжы. На машинах перавозіліся набоі, малакаліберныя снарады, некалькі сотняў камплектаў летняй вопраткі. Партызаны СШ частку грузу забралі, рэшту знішчылі. У 49-м годзе дыверсійная група беларускіх партызанаў пусціла пад адхон цягнік ля горадні. Ён перавозіў амуніцыю, снарады, авіабомбы. Забраць гэтыя трафеі у партызанаў не было ніякай магчымасці, і яны іх знішчылі. Малавядомы факт. У канцы вайны камандзірам атрада стаў першы віцэ-прэзідэнт Беларускай цэнтральнай рады Мікола Шкялёнак. Адныя крыніцы сведчаць пра яго сыход на захад, іншыя ў Беларусь. Мала хто ведаў, што Мікола Шкялёнак увайшоў у арганізацыю «Чорны кот» і мусіў вярнуцца ў Беларусь для ўзмацнення партызанскага руху Вітушкі. Пасля капітуляцыі Нямецчыны атрад Шкялёнка, Шклянога, быў накіраваны на Барысаўшчыну. Пад Гарадзеяй атрад патрапіў у засаду, арганізаваную спецаддзелам МГБ. Пасля жорсткага бою з 32 чалавек з атрада Шкялёнка выжылі толькі 7. Шкялёнак быў моцна паранены, і ад гэтага моманту лёс яго быў невядомы. Існавала некалькі версіяў. Хутчэй за ўсё, Мікола Шкялёнак памёр у турэмным шпіталі МГБ ў Менску. Пра атрад Шклянога было чуваць і ў 1946 годзе. Паводле дакументаў МГБ ён правёў 8 дыверсій на чыгунцы Баранавічы Менск, а таксама забіў некалькі дзясяткаў партыйных актывістаў і супрацоўнікаў праваахоўных органаў. Канчаткова атрад быў ліквідаваны МГБ толькі ў студзені 1947 года. У 1948 беларускі нацыянальны супраціў пачаў затухаць. У студзені загінуў камандзір атрада «Віцебск», кіраўнік галіны «Беларусь-Поўнач» Пятро Гаевіч. Дзесьці ў канцы 47-го году ягоныя партызаны здзейснілі напад на савецкую вайсковую калёну пад Лепелем. Пасля гэтай аперацыі супраць Віцебска былі кінутыя рэгулярныя вайсковыя часці савецкай арміі. Партызаны Гаевіча доўгі час вялі бой у акружэнні, а пасля пайшлі на прарыў, падчас якога загінула большасць партызанаў разам з камандзірам. У канцы 1948 году загінула кіраўніцтва галіны «Беларусь-Поўдзень». Сувязь СШ з галоўным штабам абарвалася ў лістападзе 48-га пасля дыверсійнай акцыі на беларуска-украінскім памежжы. Адысці ў бяспечнае месца партызаны не паспелі, і на іх след выйшла рота спецаддзела МГБ. На 47-м кіламетры ад украінска-беларускай мяжы у напрамку Роўна, на украінскім баку, атрад дагналі чэкісты. Партызаны мусілі прыняць няроўны бой, заняўшы абарону ў вясковай хаце. Пасля таго, як партызаны адмовіліся здацца, чэкісты падпалілі хату, і абаронцы згарэлі жыўцом. Перад гэтым партызаны СШ узнялі бел чырвона-белы і жоўта-блакітны сцягі. Невядома, ці загінуў у гэтым баі СШ, бо нікога не ўдалося апазнаць. У канцы 1948 году быў разгромлены і атрад «Лесавікі», які меў базу на Барысаўшчыне. Ацалела толькі некалькі байцоў, якія здолелі перабрацца ў атрады «Чорнага ката» на Палессе. У лістападзе 1948 году загінуў камандзір беларускіх партызанаў на Быценьшчыне Мікола Хвасько.
У яго партызанскую групу МГБ інфільтравала 2 агентаў, якія, скарыстаўшыся момантам, забілі Хвясько і яго памочнікаў.